Отца и Сына и Святого Духа. Сегодня мы с вами прочитали 7 главу Євангелія паводле Матфея, перший вірш. Звучить так: «Не судите, как вас не судили, бо яким судом вы судите, таким и вас осудите. Якою мерою міряєте, такой і вам буде одмірено. Чому бачиш шепку в оку брата свого, бірвяна у своїм в оку не зауважаєш». Ось гэтае слово мы вельмі часто любим с вами повторять. Не судите, как вас не судили. И часто мы стыкаемся с тем, что гэтае слово не зусім корректно мы разумеем, потому что часто под словом суд мы разумеем оценку. Да? И таким чином христиане часам боятся увогуле выносить оценку неким падзеям, неким учинкам людей, які живуть побач з нами, альбо, наприклад, учинкам політиків. Так що люди на кухні сидячи, наприклад, можуть нечто про політика указати, правда, а потім на сповідь приходять і сказати: ось осудила. Але ж ми знову приходимо на кухню і знову повторяємо те саме. Ці, наприклад, ми бачимо які дні наших близьких людей, які ми не можемо прийняти своїм серцем, і ми приходимо і кажемо: ми осудили. Потім знову повторяємо те саме. Ось, мені здається, треба пам'ятати, що гэтыя словы, які сёння мы прачыталі, яны не забараняюць нам ацэньваць тое, што адбываецца. Они не забараняюць нам называць зло злом, злыя учынкі злымі учынкамі, тое, што зроблена неправільна, называць адпаведнымі словамі. Хрысціянства гэта не вучэнне, калі мы прыймаем абсалютна ўсё, што адбываецца у гэтым свеце, не выносячы ацэнак. Калі мы будзем паступаць такім чынам, значыць, мы перастанем быць соллю зямлі. Гэта значыць, што мы проста забываем, што ёсць пэўныя крытэрыі, паводле якіх усё ў гэтым свеце ацэньваюць. Ёсць і маральныя стандарты, паводле якіх усё ацэньваецца. І хрысціяне не могуць не выносіць ацэнак, як і любы іншы чалавек. Бо як толькі мы перастанем выносіць ацэнкі злу, это значит, что мы открываем дзверы для того, каб зло ў гэтым свеце распаўсюджвалася. Калі мы бачым, што улады робяць нешта несправядліва в дачыненні да людзей, это трэба і называць, гэта несправядліва. І калі апостол Павел казаў, што всякая улада ад Бога, гэта не значит, што кожнае дзеянне гэтай улады можна апраўдаць. Гэтаксама і ў адносінах штодзённых. Калі чалавек робіць зло, мы не проста можам, мы павінны гэта назваць зло. Інакш мы становімся раўнадушнымі да чагосьці, мы дапускаем распаўсюджанне зла ў гэтым свеце. Мы папускаем яму быць, прыкрываючись тым, што трэба перад усім змірацца, трэба прыймаць усё. Ісус не казаў прыймаць зло. Ён называў крывадушнікаў крывадушнікамі. Ён называў учынкі мытароў адпаведным чынам. Ён называў учынкі рымскіх уладаў адпаведным чынам. Ён усяму выносіў ацэнкі. Але чаго ён не рабіў? Ён не выносіў прысуду, выроку. Па-руску он, что там у суде выносит, я уже забыл. Приговор. Да, приговора. Он не выносил приговора. Разумеете? И вот гэтае слово «не судите, как вас не судили», яно не про то, что мы павінны індыферентнымі быць, раўнадушнымі да ўсяго, што адбываецца. Гэтае слово заклікаюць нас не быць суддзёй, які выносіць канчатковы прысуд чалавека. І вось у гэтым наша часта памылка, што мы бачым чалавека і адразу выносім яму прысуд. Ты такі, і ўнутры мы ўспрымаем, што інакшым ён чалавекам ужо быць не можа. Мы выносім ацэнкі нейкім падзеям,
нейкім людзям і адразу ж выносім ім прысуд, што гэты чалавек такі і больш і нейкім іншым ён быць не можа. Вельмі часта мы навешваем на людзей нейкія ярлыкі, і потым год за годам паводле гэтых ярлыкоў нами навешаных на людзей мы і працягваем ацэньваць гэтых людзей. Але трэба памятаць, што чалавек гэта не факт. Чалавек гэта працэс, гэта пастаяннае станаўленне, это пастаянныя змены. Як часам мы можам жыць побач з чалавекам і насамрэч ужо вынесці яму прысуд, свайму мужу або сваёй жонцы. Ай, ён такі, што ўжо з ім зрабіць? І мы жывем з гэтым прысудам унутраным, часам неўсвядомленым, год за годам, 10, 15, 20, 30 гадоў. Мы махнули на гэтага чалавека рукой і ўнутры сабе часам несвядома сказалі: ён не можа змяніцца, ён будзе заўсёды такім. Мы перасталі верыць у чалавека. Мы перастаем нават у сябе верыць, забываючы, што кожны чалавек, муж або жонка, нашыя дзеці, я сам, гэта не факт, які адбыўся аднойчы, і ўсё, ён заўсёды такім і застаецца. Чалавек гэта працэс, гэта пастаяннае станаўленне. У ім пастаянна адбываецца нейкая барацьба такіх сілаў, і гэтая барацьба часам мы не бачым гэтую барацьбу. І таму Ісус і папярэджвае сваіх вучняў: будзьце асцярожнымі, каб не выносіць адразу канчатковы прысуд гэтаму чалавеку, хто ён, які ён і якім ён можа быць, а якім не можа быць. Вы бачыце, як у свецкіх нават судах прысуд выносіцца пасля месяцаў нейкіх разбіральніцтваў, збірання доказаў, апытвання сведкаў. А мы можам за 1-2 хвіліны ўсё сказаць пра чалавека. Таму што ж мы такія разумныя, да? У нас столькі вось гэтай пранікнёнасці, мы можам адразу бачыць унутры чалавека ўсё, чым ён ёсць, і сказаць за 1 хвіліну, хто ён, і адпаведна пабудаваць нейкія адносіны да гэтага чалавека. І вось ад гэтага засцерагае нас наш настаўнік: будьце асцярожнымі, не выносьце прысуд чалавеку. Памятайце, што ён пастаянна змяняецца, ён можа змяніцца. Бо сёння ён такі, а заўтра ён зможа абсалютна іншым быць. Сёння ён не ходзіць у храм, заўтра ён ходзіць у храм. Сёння ён робіць грэх, заўтра не робіць грэх. І на гэтым пабудавана ўся гісторыя царквы, усе жыцця святых. Памятайце Марыю Егіпецкую. Што пра яе можна было сказаць, пабачыўшы адзін раз? Так этой жанчыну нават не хочацца падыходзіць і пра яе расказваць. Але адзін эпізод у жыцці, імгненне нейкае, гэты чалавек поўнасцю змяняецца. Усе працэсы пачынаюць унутры яе цячы абсалютна па-іншаму. Вось нам трэба гэта памятаць, што мы заўсёды побач з чалавекам, які пастаянна змяняецца. І ўнутры мы пастаянна павінны даваць гэтаму чалавеку новыя і новыя магчымасці, і самае галоўнае, верыць у яго, што ён можа стаць іншым. Бо калі муж не верыць у жонку і наадварот, то хто яшчэ паверыць у мяне ці ў яе, што яна можа стаць іншай і лепшай? Ніхто больше, акрамя Бога, бо ён чакае да апошняга моманту. Ён чакае, нават былі ў мяне такія выпадкі, калі людзі дажывалі да 95 гадоў, не хадзілі ў храм, ненавідзелі Бога, нават слухаць пра яго не хацелі, а за 2-3 дні да смерці яны казалі: а я хачу быць хрысціянінам. Іх прычышчалі, спавядалі, хрысцілі перад тым. У мяне такія былі выпадкі. Яны паміралі. Разумееце, Бог 95 гадоў чакаў чалавека аднаго. Ён ведаў, што гэта працэс, што гэты працэс павінен вызраць, дазрэць да пэўнага моманту, які наступіў для гэтага чалавека толькі 95 гадоў. Самае важнае, што Бог верыў у гэтую жанчыну, якую я тады наведваў. Дык чаму мы не верым у тых, хто жыве побач з намі? Чаму мы адразу выносім прысуды? І калі мы так будзем паступаць, мы будзем вельмі асцярожнымі,
Мы будем вельми такими глубокими до человека. Мы не перестанем называть зло злом, грех грехом, неправду неправдой. Але мы будем зноў і зноў даваць магчымасць чалавеку, каб ён мог вырасці, змяніцца. Просто трэба дачакацца таго моманту, калі гэта можа адбыцца. Магчыма, часам чалавеку просто недастаткова некага, хто будзе побач з ім, і просто паверыць у яго. Мы глядзім на мужа і кажам, які ты, з табой немагчыма. Мы глядзім на жонку, кажам, з табой уже столькі гадоў жыву, нічога не змяняецца. Але зададзім сабе пытанне, ці мы настолькі паверылі ў іх, каб яны маглі змяніцца, ці не. Давайте не будем судзіць, каб не судзілі нас. Давайте будем мерыць той мерой, якой мы хочам, каб нам мерыць. Давайте будем верыць у людзей, выносіць ім прысуды, прыгаворы. Але не будем індыферэнтнымі і раўнадушнымі да зла, якое адбываецца побач з намі і вакол тым ліку нашай краіны. Дзякую вам за вашу малітву. Бог